ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. Дорогие браты и сестры, подчас этой святой мши молимся и просим Бога Всемогутного за померлых семей Филиппович, Мария, Мечислав, Урбан, Чеслав и за всех померлых семей Филиппович и Урбан. Пира просим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли сложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на землі супокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Теля великой хвалы Твоей. Боги Божа, хвала Втору небесный, Божа Ойча всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Божа, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління наше, який сидиш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищайший, Ісу Христе, з Духом Святим ухваляє Бога Отця. Амен. Молимся. Боже, добрий Ойче, оховай завсёды сім'ю Твоїх вірних, отуляй нас Своєю опекой, бо всю надію ми ускладаем на небесную ласку, праз Пана нашего Єсуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе и володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Пан, дзяліся з галодным хлебам сваім, пускай у дом бедных вандроўнікаў. Калі ўбачыш голага, апрані яго, і ад роднага свайго не хавайся. Тады зязяе, як золак, святло тваё, і хутка з'явіцца тваё аздараўленне. Справядлівасць твая пойдзе перад табою, а слава Пана будзе суправаджаць цябе.
Тады будзеш клікаць, і пан выслухае, папросіш дапамогі, і ён адкажа: «Вось я». Калі ты скінеш з сябе ярмо, перастанеш пагражаць пальцам і гаварыць беззаконне, калі аддасі галоднаму свой хлеб і душу гаротніка насыціш, тады заззяе ў цемры тваё святло, і змрок твой будзе, як поўдзень. Гэта Слова Божае. Узыходить темры, як святло для праведных. Узыходить темры, як святло для праведных. Узыходить у темры, як святло для праведных. Ласкавый, милосердный и справедливый. Счастливый человек, який милосердний і посичає, який справедливо веде своє справи. Узыходить темры, як святло для праведных. І он не похиснется ніколи, у вечной памяти будет справедливый. И он не побоится древной новины, моцное сердце его, якое сподяется на Пана. Узыходить в темры, як святло для праведных. Умацованное сердце его не будет бояться, раскидал, раздал бегетных. Справедливость Ягоная триває навеки, моц Ягоною звиситься в славі. Узыходить темры, як святло для праведных. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. «Коли я пришел до вас, браты, я не пришел обвещать вам свідчення Божие, узнесенным словами, те мудростью, бо я вирішив не ведать нічого між вас, опроч Єсуса Христа і у то крижування. А я став перед вами у слабости и у страху, и у великим тремтении, а слово мое и проповедание мое не упираканувших словах мудрости, а я в уявлении духа и силы, как вера ваша обопиралась не на человечей мудрости, а на моцы Божией. Это Слово Божие». Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Я світло світу, каже Пан, хто пойде за мною, буде мати світло життя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. У той час Єсус сказав своїм вучням: «Ви соль землі. Коли ж соль стратить смак, то чим посолиш її? Вона вже ні на що не придасться, хіба що викинуть її вон на потоптання людям. Ви світло світу. Не може сховатися город, який стоїть на вершині гори, і, запаливши святильник, не ставить його під посудиною, але на свічнику, і світить усім, хто в домі. Нехай світло ваше так світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі учинки і прославляли Отця вашого, який в небесах». Гэта слово Пана. Сідайте.
Дорогие браты и сестры, закончились святы народжения Пана. Я хотел бы вам лепей глубей вытлумачить разумение свята для кожного християнина, свято християнское. По-перше, мы добре разумеем, что основные святы християнские походят со Святого Писания, з неких здаренняў, вельмі значных здаренняў Святого Писания. Так ось, свята Божага нараджэння паходзіць з аднаго з вялікіх здаренняў Святого Писания, нараджэння збаўцы нашага Езуса Христа. На працягу самого свята і на працягу перыяду, якое нас рыхтуе, якое нас не толькі рыхтуе да гэтага свята, але таксама адбываецца после свята, мы стараемся лепей глыбей зразумець гэту праўду нашай веры, бо гэта праўда нашай веры. Напрыклад, у воскресенье Пана, это галоўная праўда нашай веры, што Христос уваскрос. Нездарма святы апостол Павел на эту тему гаворыць, каб Христос не уваскрос, то вся наша вера была марнай. Была бы марнай вера наша. То есть непотребной бы наша вера была. Поэтому мы глубоко разважаем и подрыхтовываемся до святого воскресения Пана, переживаем гэтае свято, ну и адпаведным чынам стараемся пэўны час жыць пасля гэтага свята, гэтым святам. То есть мы разважаем праўду нашай веры. Мы хочам лепей, глыбей разумець, што Святое Пісанне нам гаворыць на гэтую тэму. Далей, наступае так званы звычайны перыяд, мы называем звычайны перыяд. Звычайны перыяд – гэта час для нас, час сведчання. Тут мы пазнаем, паглыбляемся ў веру нашую, а звычайны перыяд – гэта тады, калі мы сведчым нашу веру. Поэтому касцёл каталіцкі падрыхтоўвае для кожнага з нас, для кожнага верніка, для ўсіх нас падрыхтоўвае чытанні, якія мы чытаем і са Святого Пісання Старога Запавету, з Новага Запавету і з Евангелія, як сведчыць нашую веру у нашай штодзённасці. Кажа сёння ўрывак з Мацвея з 5 раздзела, 16 верш: «Нехай святло вашае так свеціць перад людзьмі, каб яны бачылі вашыя добрыя ўчынкі і праслаўлялі Айца вашага, які ў нябёсах». Вось гэты сказ адказвае на пытанне, што азначае сведчанне нашай веры для і нас, і таксама для другога чалавека. То есть, вашае святло, то есть мы становімся святлом. Христос гаворыць: вы святло свету, мы становімся святлом. Ад каго мы гэтае святло запазычваем, каб стаць святлом? Мы, напэўна, запазычваем ад Езуса Христа. А што ад Яго мы запазычваем? Што ад Яго мы бяром? Мы бяром ад Яго Евангелле. Вучэнне, якое Ён нам пасылае, Слово Божае, мы ўспрымаем яго да сябе. Мы яго пахлынаем, мы насычаемся гэтым Словом Божым. Бо мы на працягу святаў зразумелі, навошта Езус Христос ёсць, нарадзіўся, навошта Езус Христос цярпеў, памёр і ўваскрэс. Мы гэта зразумелі. Так вось цяпер мы пераканаліся, што мы верым добра, і цяпер мы насычаемся тым, што кажа нам Христос, насычаемся як святлом. Мы яго ўзялі на працягу святаў, і вось цяпер у звычайны перыяд, як кажуць на нашай штодзённасці, мы стараемся учынкі, каб бачылі нашыя учынкі, не учынкі кагосьці, нашыя. Поэтому мы святло, і мы стараемся праз нашыя учынкі перадаць гэтае святло гэтаму свету, кожнаму чалавеку, які будзе нас бачыць, каб праслаўляў навошта? Каб праслаўляў Айца вашага, які ў нябёсах, каб праслаўляў Бога нашага, які ў нябёсах. Поэтому Христос і гаворыць, што вось гэта вашае жыццё. Бог стварыў чалавека, Бог стварыў чалавека добра, Бог даў жыццё чалавеку, і мы дзякуем, бо Бог наш, Айцец наш нябесны, мы так
говорим про Бога. Стваритель неба і зямлі, а Отец наш найлепшы. Вось каб праслаўлялі. Такім чынам спаўняецца вось словы Христа, які ён на пачатку сказаў: вы соль зямлі. Такім чынам мы, будучы хрысціянамі, стараемся паказаць і даваць сведчанне сваё хрысціянскае, і гэта добра для зямлі. Жыццё мае смак тады. Чаму мае смак? Бо яно створана Богам і створана добра. І дзякуючы нашай вере, нашаму сведчанню, гэта жыццё мае смак тут на зямлі. Цяпер заўсёды можам паставіць сабе такое пытанне: а што было бы за жыццё, калі не было бы смаку? Што такое соль? Дарагія браты і сёстры, як бы вы не прыгатавалі ежу, добра, горш, якія бы прыправы не лажылі ў ежу, але мне выдаецца, калі не дададзіце солі ў ежу, яна будзе несмачная. Я не ведаю, можа, я памыляюся ў гэтым, але мне выдаецца, калі не дадамо хоць троху солі, не збалансуем смак гэтай ежы солью, яна не будзе смачнай. Як сёння на соль гавораць усяляк, што гэта шкодзіць, што гэта такое, што чуць не смерць гэта соль, да? Але, дарагія браты і сёстры, што я памятаю, такое здарэнне было ў 80-м годзе, ці што ўсё, канец, вайна будзе. Все будзе вайна. Бабуля, як чалавек, які пражыў вайну, што пачала сабіраць? Сушыць сухары і соль. Понимаете? Сушыць, бо ведала, бо чалавек, які пражыў вайну, ведае, што патрэбна чалавеку для жыцця найбольш. Сушыць сахары і соль пачала. Вось, і я так думаю, ну так, калі нема солі, напэўна, якое б мы яду, як бы мы яду не гатавалі, яна будзе мець, ну, нейкая не такі смак. Напэўна, зараз без солі гатуюць, там у розных параварках, ці яшчэ чым-то там рознае такое, кажуць, што ўсё там. Але заўсёды, калі дадасі каплю солі, яно мае асаблівы смак, дарагія браты і сёстры. Пагэтаму Христос параўноўвае вось гэтую ўсю праўду быцця на зямлі хрысціяніна солью. І мы глядзім, што гэта значыць. Калі гэта праўда не сведчыцца, то есть людзі не жывуць Богам, не жывуць паводле Божых наказаў, мы так гаворым, ну, тады пачынае быць бяда. Бражэнне ў свеце пачынаецца. Паглядзіце 20-е стагоддзе, асабліва, як кажуць, гэта, напэўна, за ўсе стагоддзі самае жорсткае стагоддзе было. Чым гэтае стагоддзе характарызавалася? Нейкім чалавечым прагрэсам. Чалавек усё больш і больш, 19-е, 20-е стагоддзе меў так званы прагрэс сваёй думкі, што ён меў шмат адкрыццёў, там і сёння мае, ўжо скора будзем пальцамі тыкаць па паветру, і ў нас будзе ўсё тут паказваць перад вачыма. Поэтому, дарагія браты і сёстры, гэта вельмі цікавая. Але чаму тады чалавек, і бачым, як часта чалавек усхваляў сам сябе, у пыху ўзносіўся, што ён чуць ли не многія адкрываючы нешта тое ці іншае, адкрываючы, бо яно ўжо было створана Богом. Але ж яны думалі, яны мудрэйшыя ад Бога, што яны адкрываюць нешта. Вось, што яны становяцца роўныя Богу, што Бог на другое месца, што Бог уже так, былі такія навукоўцы, што такія Бога адкідалі, былі і разумныя, якія ставілі адкрыццё і ставілі Бога на першае месца. Чым больш людзі выкідвалі з жыцця свайго Бога, і мы бачым гэта, і мы гэтаму сведчанні яго законы, яго прыказанні, тым хутчэй станавілася і прыходзіла вайна на гэтую зямлю. Тым горшы чалавек станавіўся, бо ён хацеў быць вышэйшы ад Бога, тым больш знішчаў сам сябе. То есть мы бачым, што без Бога чалавек знішчае папросту сам сябе. Без яго прыказанняў чалавек нішчыць сам сябе. І мы сёння таксама бачым, паглядзім, як чалавек узносіцца, ўжо столькі грашэй насабірала чалавецтва, няма куды яму дзець, аказваецца. Паглядзіце, як лёгка грошы ідуць на вайну.
мільярдамі, ідуць на вайну па поўнай праграме. За гэтыя грошы можна было, і кажуць, вылечыць усе хваробы на ўсім свеце. Столькі грошай не ідзе на барацьбу з хваробамі, сколькі грошай ідзе на вайну. Гэта вельмі страшна, дарагія браты і сёстры, што чалавецтва так сябе паводзіць. І выдавалася, яно павінна разумнейшым быць, бо развіваецца лепей, а на самой справе само сябе знішчае. А ўсё знішчэнне таму, што менш і менш становіцца сведчанняў Божых, менш і менш становіцца хрысціянаў, якія сведчаць Бога. І сёння ёсць хрысціяне, якія спахваляюць забойства другого чалавека, якія папросту благаслаўляюць нават людзей на смерць, як такое пачуццё, як будто пелена на вачах іхніх стаіць, нейкая заслона ў іхніх вачах, што яны не бачаць, што вайна – гэта зло. Бо баяцца супрацьстаяць злу, бо жыццё вядуць настолькі згоднае і незгоднае, але жыццё такое камфортнае і не хочуць мяняць ніколі гэтага жыцця, што аж дзіву даешся часамі, як так можа чалавек. Але, напэўна, розная сітуацыя бывае ў жыцці, апраўдацца мы, напэўна, не можам усяму гэтаму, але, чаму так? І як так выходзіць? А проста, таму што хрысціянства, таму што хрысціянін, чалавек кожны прымае Евангелие, вроде бы паверыў, але не хоча жыць гэтым Евангелием. Это вельмі, вельмі проста. Хоча, каб усе жылі Евангелием чалавек, хоча, каб хтосьці даваў прыклад евангелічны. А чаму не я? А чаму не я? Ось заўсёды есть такое слово. Чаму не я? Вось каб нехта там, вось можа хтосьці пойдзе. Як на тую вайну, як кажуць, есть такія диванныя войска, да? Яны сядзяць і гавораць, вот трэба там рабіць наступленне, трэба там рабіць наступленне. А другія гавораць, так ідзі і рабі, як ты такі разумны, як ты такі умны. То есть сведчанне, дарагія браты і сёстры, сведчанне Езуса Хрыста. Для нас, для хрысціянаў. Мы сёння прапаведуем гэта, мы сёння абвяшчаем гэта, мы сёння чытаем у Евангелі і чытаем кожны для сябе гэта. Як павінна быць. То есть я павінен сведчыць Хрыста. Мы пачулі, мы задумаемся, робім сабе рахунак сумлення і думаем, я павінен сведчыць Хрыста. Не мы, я павінен сведчыць Хрыста. Гэта самае асноўное. Няхай Христос Пан дапаможа нам, дасць нам ласку, каб мы падняліся, каб мы маглі так дастойна сведчыць яго, сведчыць для сябе, сведчыць Хрыста для нашых сем'яў, сведчыць Хрыста для нашага грамадства. Няхай Пан Бог нас у гэтым благаслаўляе. Амен. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Айца,
Адорнай надзеі вечнага жыцця ўзнесём нашыя малітвы да Бога, які прагне шчасця ўсіх людзей. Молимся за святы касцёл, каб ён абвяшчаў людзям надзею збаўлення. Цябе просім. Молимся за тых, хто кіруе народамі, каб яны клапаціліся аб сапраўдным спакоі і згодзе ў сваіх дзяржавах. Цябе просім. Молимся за моладзь, якая ўдзельнічае ў лекцыях па рэлігіі, каб яна выкарыстала магчымасць лепш пазнаць Хрыста. Цябе просім. Молимся за тых, хто знаходзіцца ў залежнасці ад розных шкодных звычак, каб яны знайшлі ў сабе і ў сваім акружэнні сілы, патрэбныя для супрацьстаяння дрэнным уплывам. Цябе просім. Молимся за дзяцей, каб анёлы-ахоўнікі аберагалі іх ад усялякай небяспекі. Цябе просім. Молимся за нас, тут сабраных, каб мы распазналі ў Божым слове шлях да вырашэння нашых штодзённых праблем. Цябе просім. Прошу Бога Всемогутного о вечное избавление для померлых семьи Филиппович, Мария, Мечислав, семьи Урбан, Числав и за всех померлых из этих семей Филиппович и Урбан. Тебе просим. Просим здоровья, потребных ласк и для Анатолия Копач. Тебе просим. Прошу Пана Бога Всемогутного об супокою свете, худшейшее спынение войны в Украине. Молюся и прошу Бога за всех несправедливо осудженных, особливо в нашей краине. Прошу Бога так само за всех ахвярадавцев, будівництво наших костелов, всіх справ наших, яких ми робимо при нашій парафії. Нехай Пан Бог благословить всім, хто працює, хто допомагає. І прошу так само і благословення для всіх, кого відвідуємо під час душпастерських відвідин. Тебе просим. Просим Тебе, Пане, выслухай наши просьбы, учини, каб мы умели принять Твою допомогу и дяковать Тебе. Праз Христа, Пана нашего. Амин. Тобі ахвярую, Пане мой, все моє життя, і тепер я Твой назавсёды. Это моє серце погляди, Ти любов моя, одиная. Тобі ахвярую, Пане мой, все моє життя, і тепер я Твой назавсёды. Это моє серце погляди, Ти любов моя, одиная. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу и ахвяру принял Бог и Отец Всемогутный. Пане наш Боже, Ты створив хлеб и вино, каб яны падтрымлівалі наше земное жыццё. Учини, каб яны стали для нас сакраментом, які дае жыццё вечнае праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Угору серці. Возносим их до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Благо то и справедливо. За
сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Магарыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Твою хвалу, разам з імі склікаючы. Святый, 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 нам Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осана на вышиня, благословленный той, кто приходит у имя Пана, осана на вышиня. Сапраўды, Божа, Ты святы, справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святого Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святого праз Христа, пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это вялікая таямніца веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў небаўшэсце, і, чакаючы ад другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла, і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі. Найперш з Найсвяцейшай Паннай Богородицей Марыі, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апостоламі Тваімі слаўнымі мучанікамі, са святымі арханёламі Міхалам, Рафалам і Габрыэлем,
святой Агатой, святым Казимиром и благословленным отцом нашим Фабияном, и усіми святыми про заступництво, яких мы сподяемся на Твою нестомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавым отцевать у веры и любови костел Твой, який пилигримуя на земли, со слугой Твоим папам нашим Францишком, бискупом нашим Юзефом, с ущими бискупами, ущим духовенством и ущим народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбы в этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О, добрый Ойче, ласкаво з'єднай с собой всех рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и усіх, кто в ласці Твоей дышов з этого свету, милостиво прими володарство Твое, где и мы сподяемся быть к образом зим и завсюди радоваться Твоей хвале, праз Христа Пана нашего, праз якого дорваешь свет усялякими добротами. Праз Христа с Христом и в Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Amen. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого, дай ласкаво с упокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсюди вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое володарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей дариться упокоем и едностью, який живешь и володаришь на веки вечные. Амен. Упокой, Пана, нехай завсюди буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою, супокой с тобою и с Духом Твоим. Супокой с тобою, супокой с тобой, иди сюда, пойди сюда. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи
Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшов до меня, але скажи только слово, и буде оздоровлена душа моя. Благословленные засмученные будут утешенные будут, благословленные голодные, прагнучие правды, бо они насыщенные будут. Противная хвала, могутность добрыня, владара, что створил всю свет, принизившийся мир и остался для всех нас, таки малый, як холстый хлеб. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і приняси йому дар серця свого. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і приняси йому дар серця свого. Скорися перед ним, пред Господом твоим, а он поднимет тебе, даришь ты все отдай, как целком нас принял, кто на всего себе дает. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і приняси йому дар серця свого. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і приняси йому дар серця свого.
помолимся. Милосердный Боже, Ты дозволяешь нам споживать один хлеб эвхаристичный и пить з одного келиха. Просим Тебе, да поможи нам жить так, как мы, з'єднаные у Христе, с радостью служили справе избавления свету. Праз Христа Пана нашего. Амен. Святый Архангеле Михале, бережи нас у змаганні. Будь з нам обороною, супроть спокусов и пастах злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, моцею Божою, скинь у пекла сатану і інших злих духов, які на згубу душаў снують по свете. Амин. Сядьте, будь ласка. Некалькі аб'яў душпастырскіх на гэты тыдзень. 6 лютага ў панядзелак успамін святого Паўла Мікі і паплечнікаў мучанікаў. 10 лютага пятніца ўспамін святой схаластыкі Панны. 11 лютага субота ўспамін Найсвяцейшай Панны Марыі і яе аб'яўленне ў Люрд. У гэты дзень у нас у касцёле каталіцкім абходзіцца як дзень хворых. Мы молімся асаблівым чынам за хворых. Будзем прасіць і на першай імшы з ранай на другой святой імшы вечарам. Будзем прасіць Бога за ўсіх хворых з нашай парафіі. Будзем маліцца падчас святой імшы, удзелім намашчэнне. Таксама ў гэты дзень у нас есть кола ружанцовая Маці Божай з Люрд. Падчас імшы о 18 гадзіне будуць адноўлены абяцанні. Вось будзе такі асаблівы дзень для усіх удзельнікаў гэтай малітоўнай групы. Святая імша на наступным тыдні, як заўсёды, і рана і вечарам кожны дзень в 9 і 18, а таксама ў нядзелю, так як заўсёды. Я хочу шчыра падзякаваць усім за вашыя ахвяраванні на будаўніцтва касцёла, усім, хто прыходзіць убіраць нашу святыню, рабіць парадак, я шчыра дзякую. Што тычыць прац, якія мы далей будзем весці тут на працягу гэтага часу, мы стараемся дакончыць. Было, як кажуць, стараліся быстро ўсё рабіць, памятаеце. У нас былі такія, як я называю, это горловица, у нас так говорили, это так, трэба быстро, это дожинки, а потом у нас была другая местная, так, это перенос святого Фабияна. Ну, вроде бы мы так постарались, в меры уложились, так, и кажуть, это, ну, не все досконало зрабілі, вось яшчэ трэба дарабліваць, асабліва частку, дзе хоры есть, поэтому мы дарабліваем частку, але мы шмат зрабілі, я дзякую Пану Богу, што гэта адбылося, так, можа б цянулі б гэта ўсё расцягивалі, вось так даўжэй, а так раз, і лаўкі зрабілі, ўсё так, это сам. Поэтому зараз стараемся дарабіць усе гэтыя часткі, што не рабілі, дафарбаваць. Таксама па мере магчымасці зрабіць хоры, пастараемся зрабіць там, мы зрабілі вельмі шмат на хораў, там было вельмі такая праца, і яшчэ успелі зрабіць да халадоў, зрабіць тое знаружы, што павінны былі ўцяпліць паталок у хорах. Цяпер так трэба прыдумаць, ну там як, ну, калісьці так палажылі пліты, што цяжка там все выраўнаць, але ўжо прыдумалі, як выйсці з гэтай сітуацыі, мы зробім таксама і паталокі, можа зараз нават там штукатурым і пафарбуем, і будзе ўсё там тоже таксама зроблена, паложым плітку. І будзе тая частка касцёла зроблена. Это ўсё, але таксама сходы будзем рабіць, вось гэтыя сходы, якія вядуць у падвалы, на хоры. Гэта таксама не толькі пабяліць, але плітку палажыць і ўсё так далей. І зараз таксама будзем рабіць, вось на гэтым тыдні прыходзілі майстры, будзем рабіць прэзбітэрыум, гэтую частку касцёла. І даволі такая тут каштоўная гэта частка, ну але будзем паціхоньку рабіць таксама. Вось гэта што тычыць тых прац, якія мы павінны зрабіць у касцёле, і гэта будзем рабіць. Ну, што мы далей, у нас
Таксама вы бачыце, што там вось але хацелася тое месца, дзе быў наш касцёл стары, старадаўні касцёл, хацелася неяк гэтае месца абкультурыць, што маглі таксама там зрабілі. Дзякую ўсім за вашыя ахвяраванні. Скажу вам, ось тое, што мы зрабілі, за тое, што зроблена, за ўсё разлічана, а там зроблена вось гэтая брама, званіца. Скажу шчыра, я не думаў, што на так дорага абыдзецца, але ж нічога зрабілі. Знаеце, там вообще рэкорд паставілі міра па стройках гэтых, за 1 месяц усё зрабілі. Каб яшчэ рабочыя былі, дык яны б за 3 дня пакрылі бы ўсё. Ну, але з чаго нерваў троху гэта каштавала і грошай каштавала, але зрабілі. Дзякуй там усім, хто прычыніўся. Прыйдуць цёплыя часы, мы яшчэ даробім, то есть там даштукатурыць, пафарбаваць і навокал троху зрабіць, і гэта будзе ўсё гатова. Некаторыя кажуць, а званы калі павесіць? Ну, слушайце, званы, яны будуць даражэй, чым гэта званіца, і яшчэ адна, і плюс яшчэ адна званіца. Поэтому званы гэта даволі такая каштоўнае мерапрыемства. Пачакаем троху са званамі. Таксама, што далей, зараз мы робім афармляем тую зямельны надзел. Я там звярнуўся да маіх знаёмых, можа дапамогуць. Яшчэ бы хацелася там на тым месцы збудаваць капліцу, якая была пры касцёле нашым, як частка касцёла. І няхай бы гэта было на такую памяць, вось што на гэтым месцы быў касцёл каталіцкі, і там быў бы месца культу айца Фабіяна. Вось гэта такія невялікія планы, якія так, то, што тычыць столбцаў. Да, вось, ну, далей так, ну, есть, вы кажуць, это ўсё будуемся, стараемся, але таксама у гэтым годзе у нас такія мерапрыемствы, як і есть духоўныя мерапрыемствы, шматлікія, але асноўнае такое духоўнае мерапрыемства – гэта 400 год нашай парафіі. 400 год, як быў падпісана ўмова на будаванне касцёла, той, што быў разбураны паміж дамініканцамі, монахамі і мінскім каштылянам графам Слушка, які тут жыў недалёка. І для нас гэта вельмі важна. Гэта першы хрысціянскі храм, то есть каталіцкі храм першы быў у Столбцах збудаваны. Перад гэтым быў касцёл драўляны, але вось як бы гэта дата для нас вельмі важна. Гэта канец красавіка гэтага года, 23-го года, якраз прыпадае. Трэба будзе і духоўна, асаблівым чынам духоўна падрыхтавацца можам. Я попробую запрасіць якіх святароў, місіянераў, каб правялі місіі у нас у Столбцах. Вось такая духоўная падрыхтоўка. Стараемся мы таксама, дарагія браты і сёстры, гэта так як бы для нас вельмі важная. Я думаю, што пастараемся учыніць гэта, каб у нас так і не толькі свята адбылося, але каб мы яшчэ раз задумаліся, што хрысціянства было калісьці тут, што нашыя продкі таксама узносілі свае малітвы да Бога на гэтым месцы, і мы далей прадаўжаем гэтую традыцыю. Таксама заклікаю, у нас есть у ларку малітоўнік «Пачуй малітвы нашыя», а есть таксама новы нумар часопіса журнала «Аве Марія». Можна набыць, хто жадае, калі ласка. І таксама запрашаю, хто можа прыносіць вербы для спальвання, вербы, якія асвечаныя былі ў прошлым годзе, ці, можа, якія ляжаць з прошлых гадоў вербачкі. Калі ласка, прыносіце сюды ў касцёл, складаць будзеце тут, альбо ў капліцы, там, дзе як прыносіце, калі гэтыя вербы мы спальваем і потом гэтым попелам пасыпаем у папельцовую сераду, пасыпаем головы. Вось. Таксама яшчэ прадаўжаюцца пастырскія наведванні, і ўжо, напэўна, гэты тыдзень і будуць закончаныя пастырскія наведванні. Я буду наведваць паўночны пасёлак, северны пасёлак, як мы гаворым. Вуліца у 6 числа, это панядзелак, вуліца Янтарная, Жамчужная, Сталічная, Энтузіастаў, Бірузовая, Крынічная, Славянская, Спартыўная. У аўторак Белавежская, Сасновая, Клюева, Сінягоўскага, Васільковая, Сталічная, Рабінавая,
пераможцаў завулак Вішнёвы, а ў сераду і чацвер вёска Новы Свержань. Ksiądz Dmitrij, понедельник, улица Свердлова, доmy 33, 34, 36, 38. Середа, улица Свердлова, 23, 25, 29, 35, 37, 39. Четверг, вёска Стяцки, улица Школьная, Столбцовская, Солнечная, Тянистая, Озерная. 10 вёска Заямная, улица Социалистично-Луговая, Столбцовская, Кубакола, Солнечная, улица Заречная, у Канкаловичах. Магчымыя змяненні, там застаецца нам толькі Аталесь, яшчэ там, там на один дзень буквально. І на гэтым закончацца нам усе адведванні душпастырскія. Вось гэта. Калі, можа, где каго пропустили, то інфармуйце кіёск, оставляйте паведамленні, і ксёндз наведае, будзе які свабодны дзень, каб наведаць тых, каго пропустили, ці што там сталася, ці не змаглі. Вось гэта такія асноўныя аб'явы. А зараз прыміце Божае благословление. Зараз таксама мы асвенцім воду и хлеб у гонор святой Агаты. Хрысціянская традыцыя перадала нам веру ў тое, што святая Агата з'яўляецца асаблівай заступніцай перад Богам у небяспецы пажару. Просім Езуса Хрыста, хлеб жывы, які сышоў з неба, благословіць праз заступніцтва святой Агаты хлеб і ваду, каб яны сталі дапамогай у захаванні нас ад розных небяспекаў, асабліва ад бедства пажару. Пане Езу Хрысте, Сыне Бога Жывога, Ты хлеб, які зышоў з неба, дзякуем Табе за дар хлеба і вады, якія цяпер благословляем у гонар святой Агаты, панны і мучаніцы. Учыні, каб яе заступніцтва абараняла нас і нашыя дамы ад небяспекі пажару і іншых бедстваў, аднаўляла ў нас веру ў Тваю апеку, якой Ты атуляеш кожнага чалавека, які жывеш і валадарыш праз усе векі вечныя. І памолімся пра заступніцтва айца Фабіяна. Божа, Ты праслаўляеш жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнання імя Твайго святога. Авяшчаючы слова Твае, удзяляючы святыя сакраманты, адары ласкай і хвалы алтара слугу Твайго айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёй апекай дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі, і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа праз Хрыста, Пана нашага. Благословленне Бога Усемагутнага, Айца і Сына і Духа Святога, няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Амен. Ідзіце ў спакоі Хрыста. Величного Створцы, знішивши яйця под
учини